Ідэя стварэння механізаваных атрадаў належыць старшыні гомельскага аблвыканкама Уладзіміру Дворніку. У іншых абласцях нічога падобнага няма. Усяго плануецца набыць 122 энерганасычаныя трактары. Больш вялікія раёны атрымаюць па 7 машын, астатнія па 5. Менавіта гэтая тэхніка і стане асновай атрадаў, якія будуць выкарыстоўвацца ў парашэнні старшыняў райвыканкамаў там, дзе іх прысутнасць у дадзены момант найбольш неабходная. В общей сложности мы должны получить 122 трактора. Первоначально планировалось получить трактора до Нового года, но по техническим причинам тракторный завод не мог изготовить такое количество, поэтому они нам гарантировали поставку этих тракторов до начала весенне-палевых работ. Выкарыстанню энерганасычанай тэхнікі на Гомельшыне з гэтага года павышаная ўвага. Мінулы зімой за бюджэтныя сродкі ў рэгіёне арганізавалі вучобу больш як 550 механізатараў, якія будуць сёлета на ёй працаваць. Гэта дазволіць вясною арганізаваць работы па падрыхтоўцы глебы ў дзве змены. Цяпло сёлета прыходзіць позна, а таму палявыя работы будзе неабходна правесці ў сціплыя тэрміны. Менавіта ў Будакшалёўскім раёне механізаваны атрад будзе створаны на базе прадпрыемства меліяратыўных сістэм. Гэта дазволіць выкарыстоўваць зусім не танную тэхніку больш працяглы час. При необходимости она сможет працаваць не только на сельскохозяйственных палетках, але и выкарыстоўвацца для потреб самого предприемства. Размова у приватности может идти об летнем периоде, когда такая техника на палетках практически не задейничана. А проще того, у мелиораторов уже створена база для техничного обслуживания энергонасыщенных тракторов. Установочное оборудование у нас необходимое есть. В принципе, обслуживать мы их можем полностью. Ну, пока на гарантии, конечно, нам будет приезжать службы при гарантийном обслуживании, а в дальнейшем проблем по использованию их и обслуживанию не будет. Олег Сенцюров, Ольга Коновалова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель», Будакшалёўскі район.